то что ж такое все ж таки нацыянальная ідэя? Гэта калі ў нацыі ёсць яшчэ ідэя. По-моему, это очень похоже на ситуацию с браком. Сенсу няма. Белорусы есть, но форма брака, которую выбрали они, она им не очень подходит. У нас есть свой диктатор. А до национальной идеи мы доросли? Я не знаю, что такое национальная идея. Идея X на Еврорадио. Вітаем усіх слухачоў Еўрарадыё. У эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». У студыі па-ранейшаму для вас працуе тандем вядучых Максим Гарунов і Зміцер Лукашук. І мы працягваем намацваць ці фармуляваць беларускую нацыянальную ідэю. Сёння нам дапаможа философ, письменник, мысляр Валентин Акудович. Добрый день, спадар Валентин. Добрый день всем. Спадар Валентин, я пачну с того, что вот нам неодноразово с Максимом гледачы, ну, прынамсі один глядач, выказывал такую претензию. Вот что вы абмяркоўваеце нацыянальную идею, а перад гэтым не патлумачылі ці не расказалі, што гэта ўвогуле такое нацыянальная ідэя. Я ему кажу, зазірніце ў Google. Там вам дасць мільён варыянтаў, і якія філосафы, і пісьменнікі, і палітыкі фармулявалі, тлумачылі, што такое нацыянальная ідэя. Выбірайце любую, хоць сучаснікаў, хоць грэкаў якіх-небудзь далёкіх. Тым не менш, вот у вас есть такая формулёўка, что ж такое все ж таки нацыянальная ідэя? Ведаеце, чытач меў рацыю, ці слухач, прабачце. Бо про мільён вы перабольшылі, што там мільён адказаў, да? Але па сутнасці слушна абсалютна. Адзін з буйнейшых европейских и сусветных доследчиков национализма Смит в своей книжце «Национализм в 20 стагоддзі» сказал прикладно так, ну, я в своей вольной интерпретации. Нема и не может быть одной версии идеи нации и национализма. Кожны стандарт, як адзіны і які варты ўспрымаць, гэта абсалютна аблуда. Так? І тым больш якраз на яго не варта абсалютна ні раўняцца, ні звяртаць увагу на яго. Да? І от гэта слушны адказ. Таму беднаму слухачу трэба самому разбираться, что ему пасуе, его голове, его ведам, его разумении национальной, значения национальной идеи. Я так само не прымаю ничье это самое высновы и своей не маю. Таму нічым дапамагчы не магу. Па векам рахунку, вот як у постмодернизме, у кожнага свой постмодернизм, што абсолютно слушна, потому что гэта філасафема антыідэалагічная, ідэалагічная, а так і з нацыяй. Гляньце, колькі варыянтаў только в Европе, а не кажучи по всему свету. Австрийцы, австрияки цудоўна обыходятся без своей мовы, да? Размаўляют на немецкой. А у швейцарцев, нация, австрийцы абсолютно отстаивают, что их есть нация, да? А швейцарцы маюць 3 кантона, там, ну і гэтак далей да того падобна. Я не кажу усе паўднёваамерыканскія нацыі, а дзе у аснове не лежаць не этнос, да, а не тая мова, якая была. Ну, так называемые креольские нации, где просто креолы, нащадки испанцев и, скажем так,
шлюбаў з мясцовымі панастваралі нацыі, якія цудоўна існуюць. Ну, дарэчы, так это, я могу тут цэлую лекцыю чытаць, сэнсу няма. Я гэта згадваю толькі у тым плане, што сапраўды нацыяў вельмі шмат. Ёсць штосьці, што іх аб'ядноўвае, беспрэчна. Гэта эпоха, мадэрновая эпоха, калі нацыі пачалі паўставаць па ўсяму свету і на ўсёй зямной кулі запанавалі самыя розныя нацыяналізмы. Ну вот недзе так. А вот як вам падабаецца ці не, это такая афіцыйная і самая распаўсюджаная версія тлумачэння того, што такое нацыянальная ідэя, якую дае Вікіпедыя. Нацыянальная ідэя ў філасофіі, сістэматызаванае абагульненне нацыянальнай самасвядомасці. Ну, гэта хутчэй не ідэя. Нацыянальная ідэя, ну, прынамсі, у маім разуменні, гэта калі ў нацыі ёсць яшчэ ідэя. А ці калі спачатку нацыі яшчэ няма, а вот ёсць ідэя стварэння нацыі. Тады яе можна называць нацыянальнай ідэяй. А калі нацыя існуе, калі яна існуе даўно, то якая нацыянальная ідэя ў французаў? Якая нацыянальная ідэя ў ангельцаў? Хаця, якраз скажу, Брекзит, да? Вот раптам з'явілася нацыянальная ідэя у брытанцаў, якія не мелі 500 год, скажем так, акрамя як панаваць над усім светам. А якая нацыянальная ідэя ў чэхаў? А якія нацыянальныя ідэі ў прыбалтаў? Ну, от была ў іх нацыянальная ідэя ўступіць у еўразвяз. Ну, уступілі. І все, і няма ідэі, шчасліва і гэтак далей. Таму я б для сябе, як чалавек заангажаваны у лёс беларускай нацыі, я б фармулюю так, што для мяне нацыянальная ідэя зноў адмаўляю, але для мяне вельмі істотныя нацыянальныя каштоўнасці. Якія людзі, якія тут жылі, тысячагоддзямі жылі, ну, добра возьмем апошнія тысячагоддзя, выпрацавалі у культуры лад жыцця, так? У мове, сялянская мова наша, якая стала і літаратурная пакрысе, тыя гістарычныя падзеі, якія тут былі, тыя рэлігіі, якія былі у нас іх шмат было. Вот все это нацыянальная каштоўнасць. І нацыя, як сума, суплёт каштоўнасцяў, для мяне гэта істотна, бо ўрэшце рэшт, ну, так ці інакш мы все, калі нараджаемся, то паміраем, да? І паміраюць нацыі, паміраюць вялікія імперіі, паміраюць дзяржавы вялікія, і разам з тым. А вот, скажем, вот этой каштоўнасці, якія напрацаваны стагоддзямі, а то, што людзі проста жылі не таму, што яны будавалі, не таму, што яны будавалі нацыю там ці штось яшчэ. Яны проста жылі і ў працэсе свайго жыцця напрацоўвалі вот этой каштоўнасці, мова, культура, там змаганні розныя, ну, і всякае да таго падобнае. Вот таму мне важна, каб беларуская дзяржава была, адбывалася, і каб яна, бо нікому больш гэта не важна, вот этой каштоўнасці, якія напрацаваны стагоддзямі, продкамі нашымі, якія жылі, ну, каб яны, наколькі магчыма, у сучаснай супертэхналагічнай сітуацыі, лічбавай, там і ўсё астатняе, каб яны заставаліся, можа, прыдадуцца. Ніхто ж не ведае, што там наперадзе чакае. У меня к вам вопрос. У вас получается так. Есть понятие национализма, но есть множество вариантов этого национализма. Сколько в этом мире стран, наций, столько вот и вариантов национализма. По-моему, это очень похоже на ситуацию с браком. Да, есть мужчины, есть женщины, между ними время от времени случается любовь. Но вот как эта любовь реализуется, она бывает разная. Бывает брак, там, одна мужчина, одна женщина. Бывает один мужчина, много женщин. Бывает одна женщина, много мужчин. Бывают плануальные всякие браки, когда там одна группа мужчин является мужем всей группы другой женщины. Там, ну и так далее, и так далее. И в общем есть
все, что их связывает, это как бы вот любовь и рождение детей, и продолжение рода, и воспитание детей. Вот. Но вот вариантов множество, и, соответственно, такое же множество у нас вариантов национализмов. Это похоже или не похоже? Не, може, скажем так, авантурная трошки паралель, да? Але, Максим, я з вами згодний. Яна якраз, може, больш глибока, вот эта паралель такая гуллівая, значит, за некие сур'ёзныя. Потому что сапраўды так. И ведаеце, тут уже я пагуляюся. Вот як вельмі істотна выбраць тую жонку, якраз твою, а ці жонцы мужика, так надзвычай істотна выбраць менавіта сваю нацыянальную мадэль. И вот у прыклад, что мы выбрали не тую жонку, а наша ситуация. Але я беру зараз не эту палітычную. Разумеете, у прынцыпе ідэя нацыі у нас, ну так, пачала актыўна фармавацца напрыканцы 19 стагоддзя. Інтэлектуальна беларуская супольнасць была, ну, слабаватая, сколь ёй было быць моцна. Беларускае друкаванне было забаронена Расійскай імперіі, і толькі ў 1905 годзе пасля рэвалюцыі, першай рускай, дазволілі, да? А навучанне ў школках па-беларуску так і не было, пакуль Расійскай імперіі не ляснулася. Да? Таму, натуральна, вот эти силы былі невялікія, інтэлектуальныя, і яны не былі самастойныя вот выбары мадэлі. Им не хапіла, да, можа, это і было немагчыма ў тыя часы падумаць, што, магчыма, беларуская нацыя, гэта не зусім тое, што украінская нацыя, украінскі нацыяналізм ўжо выпрацаваў эту мадэль. А выпрацавалі ўжо чэхі, выпрацавалі палякі, і нават прыбалты апярэджвалі. І, уласна кажучы, наша канцэпцыя нацыі была проста калькай, ну, не калькай, а ввогуле па-свойму, ну так, модифікаванай пад беларушчыну калькай вот этих такого среднеевропейского стандарта нацыі. А разам з тым, значит, якраз не ўлічылі, што базовых подстав у нас для гэтага няма. Скажем, для ўсіх іх так называемая этнолингвістычная нацыя, основа этнолингвістычная была мовна, этнос і мова. А у нас беларуская мова тады была літаратурна ў зачаткавым зародку, а гэта быў базіс. Да? Затым праблема з межамі нацыянальнымі. А вот Багушевіч сфармуляваў першы хораша. І потым якраз от беларуская мова потым нідзе не укарэніцца і нідзе не дасць плёну нацыянальнай мадэлі па сёння, да? Акрамя ў адным надзвычай важным факце. Рэч у тым, што напрыканцы 19 стагоддзя расійскія акадэмічныя этнолагі, навукоўцы вызначылі арэал існавання беларусаў, ужо як это самае, самастойная этноса, зыходзячы з наяўнасцю, дзе гаворыць па-беларуску. Да? І вот, калі БНР вот паўстала, яны там нават Ластоўскі выступіў з лозунгом і сказаў: «Жыве беларус у нацыянальных межах». Да? То есть нацыянальных як... Это вельмі важны метадалагічна быў момант, на чым абаперціся, кажучы пра беларускую нацыю. Да? Дарэчы, можа, слухачам будзе цікава, бо
ну, не ўсе шараговых чытачоў, скажем так, ведаюць, што БНР і уже нават там бальшавікі, калі фіксавалі таксама самастойнасць Беларусі, было аб'яўлена 4 дзяржаўных мовы. Так, то есть мы адзіныя, дзе ўвогуле габрайская мова была дзяржаўнай. Габрайская нідзе і не была дзяржаўная. Тут беларуская, руская, габрайская, польская. 4 дзяржаўныя мовы. Это рэальны факт, які існаваў і мае сваю гісторыю. Да, дык вось гэты момант, што мова адыграла, да? Але там еще, ну, вот базовые были, это уже позднее повстало, что своя держава, значит, своя там история, культура и что-то еще. Але 90% белорусов были у вёсцы. Город был переважно габрайским, а на ту пору у нас было 57,7%. Ну, это трошки ранее, правда. А на конце 19-го года, ну, не шмат змянілася еще. И на початку 20-х габраев, нават русских было в городах больше. Да? Ну, а белорусы были люмпином. Вот. И вот белорусская мова у свядомости была мовой аутсайдера. Ад революции чекали чего? Людьми зваться, повышение социального статуса, змены. Да? Вот вся Беларусь. И рвались в город, рванулись в городы. А тут им кажуть, вучи белорусскую мову. А белорусская мова и аутсайдер. Белорусской мове у хлеве с коровами, там, жывёлами размовляли. И они сюда рвались по-польску, альбо по-русски размовлять. И вот уже тут повстали проблемы у концепции. Да? Невырашальны на той час. Ідэалісты романтики вот все это придумляли. И по сегодня, мне одна из таких любимых моих тезов, ну, про проблему белорусской мовы, это бесконца, але что мы маем на сегодняшний день? А русская мова у нас мова коммуникации. На ёй размаўляют все, коммуникуют все. Беларуская мова – гэта каштоўнасць. Усё самае каштоўнае, што ў нас здаралася па-беларуску. Біблія з карыны, статут Великае княства Літоўскае па-беларуску, ну хай там старабеларускіх і так далей. Уся наша класічная літаратура – гэта па-беларуску, ну, акрамя там па-польску. Значит, у нас Барчевский блескучий есть, там пара книжек. А як не дивно, вот, разумеете, по-русски классикой белорусской литературы, это не значит, что по-русски выдаляется, да? Так никто и не стал. Да? На русской мове, хотя столько говорят, пишут и так далее, больше за то, вот я згадывал то, что методологично гениально была выбрана территория, да, чему? Так само это зробила белорусская мова. То есть вот все значное, все самое великое появлялось и появляется на белорусской мове. Хтось скаже, Світлана Олексійович, будем ітерацію, ну я кажу, ну, з Нобелем є, да? Что тут не так, выключение, но выключение только поддержит правила правосудия. Ну, тут еще не факт, Нобель это еще не гарантия ухода у классики. Так. Это безумовно. Поглядите на спис Нобеля за все годы. До речі, я скончив у Москві літературний інститут. Да? І тому, як літератор, ну, у літературі обознаний, і тому уже 90% чи 80% все позабывали нобелевских лауреатов, да, які были в разные часы и так далее. Ну, хорошо, но больше за 50%, ладно. А вот в своих країнах. Алексеевич перевели на белорусский.
Я сейчас читал Алексеевич на белорусском «Голосы утопии», и, в общем, она совершенно по-другому звучит. Да. І многія кажуць, а пачытайце яшчэ першую кніжку і самую лепшую кніжку з майго гледзяща «У вайны не жаночы твар». Перакладаў я. Не, правда, і я зацэніў па новай, таму што я і прачытаў адразу тады па-руску, як яна выйшла, і тады пісаў пра яе. Яна з того часу мне і запомніла. Бо там зараз ёсць такі налёт Акудовічызны. Ну, не знаю, но сапраўды яна... Усе перакладчыкі іншых кніжак мы просто рагаталі, мы змагаліся, у кого больш беларускай Алексеевич, да? Па сутнасці. Там сапраўды шмат. Яна ж і нарадзіла тут, вырасла, нарадзілася тут, вырасла, і інстытут скончыла, і гэтак далей, і жыла, калі не жыла ў замежжы. Так што гэта адчуваецца. Ну, я просто вось так, даслушныя рэплікі, што мы не ведаем. Больш за то, я вам скажу шчыра, але тут казаць не буду зараз у звязку са Святланай Алексеевич. У мяне ёсць героі ў літаратуры, якія, ну, скажем так, вышэй, калі завгодна. Святлана Алексеевич, з майго гледзяща, да? Правда, іншая рэч. Все-таки Нобель, это вельмі сур'ёзна само па сабе. Незалежна. Ацэньваем мы кагосьці вышэй, кагосьці ніжэй. І Светлану праз Нобеля я зацэніў больш, чым раней думаў, бо больш аддаў увагі ёй і больш паспрабаваў разабрацца ў гэтым феномене, і таму я вельмі высока зараз цэню. Якраз пасля Нобеля, як не дзіўна. Ну, Нобель Нобелем, але мы гаворым пра нацыянальную ідэю. Все ж таки, вот беларуская нацыя, як нацыя, яна ёсць. Гэта факт, ці яшчэ такі можна аспрэчыць? Можно я добавлю? Так. Из того, что вы сказали, вот возвращаясь к браку, получается такая штука. Белорусы есть, но форма брака, которую выбрали они, она им не очень подходит. И поэтому, в общем, чувства не горят. Ну, в общем, что-то иногда мелькает, искры какие-то бывают. Но вот такого вот ровного, сильного, мощного огня, как бывает в браках, в которых, вот, для которых форма совпала, вот как удачно, да, вот тут нет. Да, и тогда вот ты, наверное, дополнил вопрос, а какую бы форму брака вы посоветовали бы белорусам? Вот у белорусов у них бы все стало хорошо, если бы они стали как кто? Вот как финны, там, как эстонцы, например. Зміцер, як ви сфармулювали ще раз питання спочатку, Зміцер? Все ж таки, беларусы як нацыя, яна ўжо можам казаць, што гэта не аспрэчны факт, ці факт аспрэчны. І калі мы не сфармаваны як нацыя канчаткова, то ці мае сэнс нам казаць пра неабходнасць нацыянальнай ідэі? Ведаеце, вот тут тое ж самае, з чаго я пачынаў. Памятаеце, у Ільфа і Петрова ксёндз спрачаецца з адным з герояў, я ўжо не пэўны, што менавіта з галоўным. І там такі доўгі маналог. Ксёндз кажа: Бог ёсць, а яму нема Бога. Бог ёсць, нема Бога. Бог ёсць, нема Бога. І так да бясконцасці. Там врэшце рэшт абрываецца. Ведаеце, у нас тая ж самая сітуацыя. В залежнасці ад оптыкі, хтосьці кажа: Бог ёсць, а разам з тым зазірнем у СМІ, і асабліва вот там, дзе пішуць постінгі, там столькі мы прачытаем пра тое, што няма ніякай нацыі, волі, да? Значыць, я паколькі вот вызначэнне нацыі для мяне застаецца незавершаным, само, да? То про нацию я скажу вот что. И гэта, мне здаецца, больш істотна ёсць яна ці яе нема. А менавіта, калі мы будзем глядзець на нацыю не з гледзяща мовы, наколькі яна разгорнутая ці не, не з гледзяща
там нацыянальных каштоўнасцяў і гэтак далей, на чым вот настойвала і абсалютызавала БНФ, Беларускі народны фронт, там, і ўсе радыкальныя, скажем так, нацыяналісты, бо без гэта няма, да? А паглядзім з іншага боку на нацыю. То 25 год улады Лукашэнкі зрабілі для фармавання нацыі значна больш, чым усе разам і ўсюды разам. Разумееце? У нашай сітуацыі для нацыі страшэнна істотна было тое, што упершыню яна здабыла сваю краіну. Мала хто звяртае ўвагу. Славячи наше великое историчное минулое, там Белорусский народный фронт, то есть Великое княжество Литовское, Скорину, там и все остальные постати, что до 91 года мы николи за сотни и сотни год не имели своей державы. А Великое княжество Литовское было, скажем так, шмат. Федерацией. Да, это была федерация. У Речи Посполитой, ясно, мы так само были часткой, а не целым своим. У Советском Союзе, у Российской империи мы были заходним краем, а не свою державу. В Советском Союзе мы уже были республикой. Но эта республика, ну, скажем так, яна істотную роль адыграла потым у 91 годзе, калі сталі паўставаць, але для будучыні. А так мы нават те самыя гатункі тартоў зацверджвалі, ну, рэцэпты. Як торт у Москве, там у нейкай кулінарыі павінна былі зацвердзіць які-небудзь торт, каб мы тут его гатавалі, да? І вот у 91 годзе раптам, вот тебе, значит, прочнулись, и у вас есть краина. Ну да, уже за годы змагания, за опошние, там, годы 3-4 для многих это стало реальностью. И мы это и были готовы. Но 90% белорусов начали чухать потыльцу, а что это значит своя? Своя держава, что это такое? Як, не Москва будет нам кіраваць, да? А некий свой там. Разгубленность невероятная была. Щиро кажучи, не надто верили, вот то больше, скорее мы были опантанные, упевненные, что все скончилось. Это еще питание не на сегодня. Скончилось, не скончилось. Наше, скажем так, вот такое жыццё непритульное. Да. И это был страшенный период призвычаиться до того, что тебе есть своя краина, своя держава, до того, что ты мусишь нести отказность за них. Мы такие не отчуваем. Вот хай Лукашенко отказываем, мы тут ни при чем. Мало отчуваем, да? Мало кто отчуває. Ну і до всього остатнього. Гэта абсолютно іншы стан. Гэта не так просто тысячагоддзя не маючы сваёй дзяржавы аднойчы яе займець і зразумець, што гэта ўжо іншае жыццё. Якая дзяржава? Это уже другая размова. Дрэнная диктатура, там ці што заўгодна, но сам факт яе існавання. І вот гляньце, вот уже 24 гады мы прачынаемся под гукі беларускага гімна, власна беларускага. Мы уключаем, ну, хтосьці не, але тэлебачанне і глядзім беларускае тэлебачанне, слухаем беларускае радыё. У нас беларускія грошы. У нас беларускія законы. У нас за мітынгі шэсця садять у наши турмы, а не ў Сібір ссылаюць. Да? У нас свое войско, між іншым, за все эти годы
які, калі нейкія плюсікі шукаць нашай уладзе, не загінуў ніводны на рускіх войнах і на іншых ніводны беларус. Ніколі ў сваёй гісторыі не было працягласць такой часу, каб у якіх-небудзь войсках не гінулі там у мностве беларусы. Да? Больш за то, слухайце, у нас ёсць свой дыктатар. Гэта неверагодна, свой, не чужы. Гэта сур'ёзна свой. Да? А вот, дык вось, у нас уже за гэтыя гады хай так асцярожніка пабоюючыся Расіі, але свая гістарыяграфія. У школах вывучаюць уже гісторыю Беларусі. Вот. Ну і шмат чаго. І вот все гэта разам істотна это самае. Ну, боже, знакаміты зараз адно філосаф французскі, нацыя штодзённы плебісцыт. І от паколькі ёсць дзяржава, ёсць гэты законы, ёсць свае трамваі, там, недзе я вескі нават па-беларуску, гэтак далей, ахопліваюць усіх, да? Вот все 10 мільёнаў усім гэтым. Грошы, турмы, паліцыяты свае, дыктатары і гэтак далей. Ідзе фармаванне нацыі страшэнна актыўна. Да, конечно, нацыя – это солідарнасць. Солідарнасць яшчэ трэба дарасці, вот калі нацыя знутры, да? Але фармальна ёсць все інстытуцыі, ёсць парламент, ёсць Верховны Савет, ёсць суды і ўсё сваё, да. Зараз пра якасць не кажу, нічого абсалютна. Да? А ў сэнсе роста нацыі. Ну, і таму, значит, у глыбокім сэнсе я не могу сказаць, што ў нас нацыя уже ёсць як, ну, духоўны стандарт, прадукт. Вот. Але з фармальнага боку, і ўжо не толькі з фармальна, фармальна ўжо перарастае ў сутнасны, пакрысе, з усіх бакоў. Яна ўжо хутчэй ёсць, чым нема. Вот я бы так сказал, что у нас нация уже хутчэй ёсць, чым яе нема. То есть, получается, белорусская нация существует, потому что Лукашенко не русский диктатор, а он белорусский диктатор. Ну да, конечно. Калі б ён быў русским, калі б его Москва ворвался тады у Москву, он страшно хотел. І калі все казали, о, як може бути, о, ще як могло бути, ще там трохи это самое, і шапку намаханю бы. Тады невядома, што было б. А вот, ён, конечно, у придачу з собою взяв би, прихапів би Білорусь як подарунок Росії. Да? Приданное. Приданное, да, з приданным таким, неблагое приданное, між іншим, в одрозні от там, ну что Путин? А Путин ничего не принес. Значит, наш бы пришел за этим. Вот, ну, дякую Богу, что так не отрывалось, конечно. Да, менавіта так. А что вы думаете? Нации формуются на только пригожих речах, там и все остальное. Боже, на крови нации формуется еще больше, чем на неких, да? Пригожих, гуманных, гуманистичных неких подеях, идеях и так далее. Это еще один из великих доследчиков проблемы нации казал, нация – это когда вся нация супольна умее не зауважать свою кровь, яку вона наробила. Вот тому французы про Варфоломеевскую ночь амаль не згадывают. И вот это одна из прикметов нации, да? Крови наробили, не згадываем, да? Ну, правда, інший приклад немцев, да? Але, заўважце, пакаявшыся, яны вельмі акуратна, то есть не акцентуюць на фашизме. Яны спрабуюць забыць і адсунуць нас усіх ад іх праблемы. І таму вот усе те сучасныя гуманітарныя розныя рэчы, якія яны прапагандуюць,
и Европы, это самое, как захинуть, заслонить вот ту великую кровь. Але она была, зрабила немцу мацнейшими? Не, напэўна. Але як за свае нацыяналізмы воевали ў Першую сусветную войну? Ладно, адкінем нацыянал-сацыялізм, сапраўды, это уже іншая тэма і іншая падзея. Колькі зніштожылі немцы, французы, немцаў, рускія і рускіх там і гэтак далей. Гэта ж уже эпоха нацыяналізму. Это уже за становленне нацыі змагались. Ну вось як нацыя мы уже дараслі до таго, што дзяўчынка 12гадовая са Смаргоні прыязджае на шоу ў Маскву, і Галкіна, калі той кажа Беларусія, папраўляе Беларусь. Вот до гэтага мы дараслі. А да нацыянальнай ідэі мы дараслі, ці, як кажа Лукашенко, мы яшчэ не дараслі да нацыянальнай ідэі? Ой, ну вот я скажем, я не знаю, что такое национальная идея. Мы уже, вот бачите, мне так приемно ваша это самое вышиванка, я совершенно люблю, але сам боюсь апранаць. Для мяне кашуля з вышиванкой, да, гэта як собор себе на плечи. У меня такое сакральное ставление. Значит, до речі, прынцу, вот я проглядаю фотоздымки, калі вот такие маленькие, и у меня кашуля, а маці партниха была, и с вышиваночками. То есть это беспречно так, давнее все. Пробачте. Еще раз вертаться. Я не знаю, что такое национальная идея. Я б хотел, и яно так есть, и так будет, ну, калі не будет великого конфликта с Россией, значит, каб у нас, наколькі магчыма, все-таки атрымала пашырэнне беларуская мова, вот, прынамсі, каб яна могла себе рэпрадукаваць не штучна, а натуральна. То есть, хутчэй за ўсё, беларус, ну, можа, і ніколі не заговорыць па-беларуску, але каб было дастаткова, і дастаткова, каб яна натуральна жыла, прысутнічала, не каштоўнасць, а ўжо як і сродак камунікацыі, хай частковы. Мне істотна, каб вярнуліся нашы культурныя каштоўнасці, і не таму, ну, таму што гэта каштоўнасці. Культурные, гуманитарные, там, наши песни, там, наши герои и все остальное. Покольки усё гэта, ну, у працэсе, але ў цэлым станоўчы, працэс пакуль не гледзячы на то, што дзяржава супраць. Вот зараз толькі-толькі, да, это ж, у прынцыпе, за это 24 гады, каб Лукашенко мог, а ён не мог, не таму, што ён быў супраць. Спачатку, да, быў супраць, калі яму трэба было з БНР змагацца, таму што тады, каб выбіць глебу з Беларускага народнага фронта, трэба было зганіць мову, культуру, вот, і ўсё астатняе. Бо Беларускі народны фронт і Пазняк трымаліся на гэтым. І мова стала палітычным ворагам для ўлады. І таму столькі год яна трэціравалася, і, ну, ці практычна это самае, як і гісторыя нацыянальная, і гэтак далей. Зараз сітуацыя змянілася. Вот. А змянілася таму, што затаптаць, знішторыць, так, дзякаваць Богу, і не атрымалася. Ну, можа, не хацеў зусім затаптаваць, да? Ну, ці ўлада, не будем уже там персоналізаваць. Таму што у нас ёсць дзіўны факт уже ў нашай гісторыі. 20 год, як мінімум, то ўжо все 24 гады, у нас упершыню за 100годдзе існавала, нягледзячы на ўсе забароны, выступаць музыкам, там, і каму загодна друкаваць. Тут і я патрапіў. Таксама не друкаваць. Мы выбудавалі незалежную беларускую культуру. Гэта трошки дзіўнавата, да? Вот была афіцыйная культура і была незалежная. Уся рок-музыка практычна была наша.
гістарычныя часопісы нашыя, значит, літаратура новая наша, пераклады, магутна выбухнула, перакладніцкія школы, вот, нашыя. І ў якую сферу не зерні, дзяржава нічога не змагла зрабіць са сваімі міністэрствамі культуры. І спрабавалі трошки, ну, трэціравалі, не пускалі в эфире, не давали выступаць. Ну, кніжкі, правда, не, потому что такія наклады не палохалі уладу, там 500 асобнікаў, ну, што это самое. Вот, но як быццам і не было вот этой нацыянальнай культуры у, ну, дзяржаўных газетах, абсолютно не было. Хітрыцца трэба было, то ўвогуле дзесяцігоддзямі і не згадваць усіх лідараў культуры, які па ўсёй Еўропе. Но можна было ездзіць выступаць сюды, можна было друкавацца, можна было запрашаць сюды, ну, з Еўропы інтэлектуалаў, філосафаў, літаратараў. Вот гэтая дзіўная сітуацыя якраз и сведчыць и надае мне оптимизм, причем моцный, что вот эти 20 год мы выжили, за эти 20 год мы стали моцнее, мы стали еще больше таленавітыя, нас еще больше друкуюць у розных краінах, там, запрашаюць на концерты и все остальное. Ну, скажем, вот, вольный театр, толькі прочитал, знакаміты зараз. В свете якого ўлада тут і ледзь пускае. Ну, неяк дазваляе трошки, ну, это вот невероятно. Кватэрнікі такие. Кватэрнікі, да? Да. Тому, ну, вот это для того, что больше ёсць, чым нема, вот это 20 год існавання моцнага дыскурса беларускай незалежнай культуры самымі рознымі фрагментамі, конечно, гэта вельмі сур'ёзны рынок на тое, што ёсць. Вельмі сур'ёзны. Вот мы стали больш мацнейшыя, нягледзячы на тое, што вот такой выразна артыкуляванай нацыянальнай ідэі ў нас няма. Можа, яна і не патрэбна? Ну, я честно скажу, для меня она не потребна абсолютно. Мне трэба, каб мы стваралі, тварылі, выказваліся, друкаваліся, значит, спявалі і все остальное. Что там ідэя? Трэба, каб кожны творца рабіў то, меў магчымасць, кожны стваральнік, ствараць тое, што хоча. Незалежно, трапляе на некую формат некой национальной идеи, назовуць это потом национальной идеей ці не. Варта, каб гэта было багата, каб шмат было і вольна мыслення, і свабоднай творчасці. Ну, і гэтак далей да того падобна, што там ўсё пералічваць. Вот што істотна, а не сама ідэя. Хаця, калі паралель зараз, Максим, да вашай сям'ёй, да, урэшце рэшт, ведаеце, щиро кажучи, я не ведаю, а прожу уже немало на свете, ніводнай сапраўды счастливой семьи. Ну, по молодости, каханию, все остальное. Але сім'я іх трымае, дапамагае выгадаваць дзяцей і потым з унукаў яшчэ нацешыцца, чисто беларуска. Чым це жыцця? Нарадзіцца, нарадзіць дзяцей, выгадаваць, а потым яшчэ з унукам нацешыцца. І от пакуль у мяне не было унука, я не ведаю, якая это радасць. Боже, нарэшце у меня з'явіўся двухгадовы унук. Вот это радостная радость чисто. Вот бел-чырвона-белый, лунанне бел-чырвона-белага сцяга і усмешка унука — вот две самые великие радости. Чем вам не национальная идея? Ну, стяг — это не идея, потому что стяг наш пригожий, может, самый пригожий. Вот польский червоно-белый, там завершенность не хапая, а у нас бел-чырвона-белый — это эстетика. Это наша спадчына. А спадчына, ну, яна і ёсць наша. А ну, навошта вам гэта ідэя нацыянальная? Слушайте, знаете, что вы... Вот гляньте, семья, вот нация потребная, каб гадаваць
наражаць дзяцей, ну, в сэнсе ўжо шырокім, гадаваць іх і цешыцца з унукаў. Подбел червоно-белым. О, да. Из унука подбел червоно-белым стягом. Вот что. А идея это не идея. Ну, вот не так. У вас получается такой брак. Значит, в ЗАГС не идем, нигде не расписываемся, просто живем вместе. Ну, вот, просто... коли уже так, Максим, коли вам своя метафора детализовать. Да, то есть у пэўнай ситуации, да, менавіта без брака, але с семьей. Семья больше важна за брак. Это, знаете, у Кропоткина была такая семья, они специально нигде не расписывались и не венчались для того, чтобы вот все время проверять свои чувства. И белорусская нация как раз про это. Шмат хто сцвярджае, што нацыянальная ідэя мусіць быць, бо без яе і нацыя не нацыя. Я так разумею, што вы з такой фармулёўкай не згодныя. Ну, добра сцвярджаю. Яшчэ раз кажу, хай падыдзе да француза і папытаецца. Что такое нацыянальная французская ідэя? Я не думаю, што калі я пытаю всіх там 50 колькі мільёнаў французаў, што ён атрымае уцямны адказ. Вот гэты сімуляк. Вогуле, нацыя, як кожны універсале, канешне, гэта сімуляк па-свойму. Ну, прабачце, калі вернікі ёсць. Бацька ўсіх сімулякраў Бог, да? Вот ёсць Бог, нема, да? Як то? Но сімулякр настолькі магутны. Ну, симулякр это не образа, это навуковый термин эпохи постструктурализма и постмодерна. Існаванне того, чего насамрэч нема. Ёсць толькі слово, назва симулякр, да? Так вот, нацыянальная ідэя гэта симулякр. Гэта толькі назва. І якую можна, значыць, ну, можна прыдумляць ёй, что гэта тое. Вот. А можна не прыдумляць, бо все гэтыя прыдумкі, яны спрэчны, а хтосьці з іншага боку пачне казаць, у мне вот такая нацыянальная ідэя, а пятый скажа, у меня такая, 15-я такая. Все будут иметь раз. То есть я мог бы вам тут нафантазировать, да? С симулякрами я умею працаваць. Вот дзеля цікавасці, вот можете тут нам такі симулякр один сфармуляваць, які пры жаданні хтосьці можа сабе ўзняць на як сцяг на шляху да нейкага хутчэйшага фармавання нацыі, да прыкладу. Нацыя гэта калі чалавеку, які узначальвае краіну, узбрыдзе ў галаву скіраваць нас всіх на якую-нибудь вайну. Так вот, нацыя гэта калі усе 9 мільёнаў беларусаў пойдуць на плошчу і скажуць: не, даражэнькі, так не будзе, мы так не хочам. Вот с моего глядзяча, вот нация, ну вот паўнавартасна, палітычна, але это палітычны толькі аспект. Палітычны, я палітыкаў не люблю, палітычныя курдупелі і ўсе самыя лепшыя курдупелі для мяне ўсё астатняе. А вот, ну, але вот в палітычным аспекце, да, гэта салідарнасць супраць нацыя, гэта калі ну, народ, ці больш сімуляк, калі грамадзяне у нейкі крытычны момант могуць сабрацца разам у сваёй большасці, да, і выступіць супраць. Не там некалькі чалавек на плошчу выйдзе, сцягамі памахае, да, астатнія схаваюцца. Ну вот. То есть нацыя — это, конечно, солидарность у нейкія крытычныя моманты. Так вот, в этом сэнсе, напэўна, беларусаў яшчэ як нацыі няма. Але гэта толькі адна з праяваў нацыі. Толькі адна. Дзякуй вялікі. На жаль, нам праграму трэба завяршаць. Думаю, мы не раз яшчэ зможам сустрэцца са спадаром Валянцінам Акудовічам і працягнуць, можа быць, у фармаце іншых тэмаў, там не нацыянальная ідэя, а нацыянальная
творчасць, літаратура, філасофія, сям'я і гэтак далей. Максім Гаруноў, Зміцер Лукашук, Спадар Акудовіч, Ідэя X, і ад нас вам невялічкі такі падаруначак сумесны ад Еўрарадыё і крамы з нацыянальным каларытам «Сымбаль Бай». Вось такі кубак, хай не пад чырвона-белым сцягам, але пад пагоняй з унукам будете піць каву. Цудоўна, дзякуй. Дзякуй вам. Ідэя X на Еўрарадыё.